Беларуска-австрыйскі семінар па гісторыі лагера «Малы трасцянец» прайшоў 29 сакавіка ў Беларускім дзяржаўным універсітэце. Навуковае мерапрыемства было арганізавана сумеснымі намаганнямі гістарычнага факультэта БДУ і пасольства Рэспублікі Аўстрыі ў Рэспубліцы Беларусь у рамках афіцыйнага візіту федэральнага канцлера Аўстрыі Себастьяна Курца ў нашу краіну. С прыдальным словам да ўдзельнікаў семінара выступіў дэкан факультэта прафесар Александр Кахановскі. Ад імя Аўстрыі слова ўзяў генеральны дырэктар управлення па справах мастацтва і культуры федэральнай канцэляры Аўстрыйскай рэспублікі Юрген Майндель. Мадэратарам форума выступіў дацэнт Андрэй Прохараў. Гістфак БДУ ўжо мае пэўны вопыт у вывучэнні гісторыі лагера «Малы трасцянец». Першы крок быў зроблены ў далёкім 2002 годзе, калі на базе гістарычнага факультэта ў дні 60-годзя пачатку дэпартацыі яўрэяў з еўрапейскіх краін у Мінск прайшла міжнародная навукова-практычная канферэнцыя. Тады гістарычны факультэт упершыню сабраў спецыялістаў для абмена назапашанымі ведамі, аналізу праблем і паглыблення даследаванняў па вывучэнні трагедыі яўрэяў у Мінску і трасцянцы. У той час нават для навуковых колаў былі невядомыя маштабы дэпартацыі яўрэйскага насельніцтва з Еўропы, у тым ліку з Аўстрыі. Зараз сітуацыя кардынальна змянілася. Сёння беларуска-аўстрыйскі семінар сабраў вялікую навуковую аўдыторыю. Ад Беларусі удзельнікамі дыскусіі сталі больш за 50 прадстаўнікоў гістарычнай супольнасці. Гэта эксперты беларускай Дзяржаўнага універсітэта, Беларускага дзяржаўнага педагагічнага універсітэта імя Максіма Танка, Інстытута гісторыі Нацыянальнай акадэміі навук, Нацыянальнага архіва Рэспублікі Беларусь, галоўны архітэктар мемарыяльнага комплексу «Трасцянец» і выдавецтва беларускай энцыклапедыі. Аўстрыйскі бок прадставілі старшыня асацыяцыі ІМА, кіраўнікі Дома гісторыі Вены, Аўстрыйскага нацыянальнага навуковага фонду, эксперты па пытаннях халакосту і дэпартацыі яўрэйскага насельніцтва Еўропы. Эксперты абмеркавалі гісторыю лагера «Трасцянец», фарміраванне культуры памяці аб дэпартацыі яўрэяў з Аўстрыі ў Мінск, вынікі даследаванняў ва ўрочышчы «Благоўшчына» на тэрыторыі лагера, магчымасць адаптацыі выставы пра лагер для прэзентацыі ў Вене, пытанні фінансавай падтрымкі даследчых праектаў па яго гісторыі і іншае. Опыт правядзення мерапрыемстваў на такім высокім узроўні дасць магчымасць не толькі запоўніць існуючыя прабелы ў гістарычным мінулым дзвюх краін, але і знайсці напрамкі беларуска-аўстрыйскага супрацоўніцтва на далейшыя часы.